Праграма «Школьны музей перамогі» — гэта праект пра сумленную працу настаўнікаў і вучняў, якія разам захоўваюць памяць аб айчыннай вайне і яе героях. Гэта гісторыя пра гісторыю і пра тое, як музей ствараецца дзецьмі для дзяцей і застаецца месцам іх творчасці, выхавання і адукацыі. Среди тех, кто навсегда останется в памяти благодарных потомков, Николай Францевич Гастелло. На данной фотографии вы можете видеть всю семью Николая Францевича Гастелло: отца Франца Павловича, мать Анастасию Семеновну, сестру Нину, брата Виктора и самого Николая Францевича с женой. Еще с малых лет Николай Францевич был одним из самых лучших учеников своей школы. Он любил такие уроки, как черчение, труд, математика. Его первая учительница отзывалась о нем так: «Я помню его черные глаза во время моих объяснений. Он всегда помогал более младшим ученикам, а однажды принес в школу макет самолета. Одноклассники окружили его, но у Коли были грустные глаза. После разговоров с ним я поняла: мальчик огорчен тем, что его самолет не взлетал». Пытливый ум мальчика стремился к большему. Пасёлак Радашковічы знакаміты не толькі керамікай, паэзіяй Янкі Купалы і беларускай граматыкай Браніслава Тарашкевіча. Радашковічы — гэта зямля, якая пранізана подзвігамі ваенных лётчыкаў Мікалая Гастэлы, Аляксандра Маслава, Ісаака Прэйсайзена. Камандзіры баявых самалётаў і іх экіпажы ў гады Вялікай айчыннай вайны здзейснілі паветраныя вогненныя тараны цаной сваіх жыццяў. В первые годы Великой Отечественной войны старший сержант Алексей Калинин с 22 по 26 июня 1941 года был стрелком-радистом в составе экипажа Николая Францевича Гастелло. 22 июня 1941 года он участвовал в воздушном бою в районе города Суволок. 23 июня 1941 года во время воздушного боя из своего пулемета выстрелил вражеский истребитель в районе города Бреста. В Музее огненных и воздушных таранов есть материалы об Алексее Калинине, письма, фотографии, воспоминания о родных. И самый дорогой экспонат для нас – это письмо Алексея Калинина к своей матери. Он писал, что скоро приедет в отпуск, но мечта его не сбылась. Ведь 26 июня 1941 года Алексей Калинин погиб. Подзвіг Гастэла стаў яшчэ вядомым у першыя дні вайны. Пасля ж вайны у 60-тыя гады у Радашковічах, як і па ўсім Савецкім Саюзе, пачынаецца моцны патрыятычны ўздым. Ён ахоплівае ўсіх, у тым ліку настаўнікаў і вучняў школы нумар 2. У 62 годзе дырэктар Міхаіл Лукашэвіч арганізуе збор матэрыялаў аб героі Савецкага Саюза лётчыке Мікалае Гастэла. І ўжо праз 4 гады у школе адкрываецца музей. Самым любимым увлечением Коли в школьные годы был спорт. Он хорошо катался на коньках, лучше всех в классе ходил на лыжах. Николай хотел стать летчиком, а летчику надо много знать, особенно математику и физику. Николай достиг своей цели в 1933 году. Гастелло с отличием окончил Луганскую школу военных летчиков. Когда Николай приехал домой, мама ласково его обняла и сказала: «Сынок, ты стал летчиком. Летай, мой родной, летай. А если нужно будет воевать, воюй. Только смотри, на чужую землю не садись, в железную клетку не залетай. Орел коршуну не брат, бей коршунов до смерти». Мама коршунами называла врагов, а сына своего орлом. Николай с честью выполнил наказ своей матери, жившей в труде среди рабочих, воспитанной школой, был верным сыном Родины до последней минуты своей жизни. 26 жніўня 41 года самалёт Гастэлы здзяйсняў баявы вылет у раёне Радашковіч. Паступіў загад бамбіць варожую механізаваную калону. Пры выкананні загада ў паліўны бак самалёта трапіў снарад зенітнай артылерыі. Самалёт быў ахоплены агнём. Камандзір Гастэла і яго экіпаж, лейтэнанты Анатоль Бурдэнюк і Рыгор Скрабагаты, старшы сяржант Аляксей Калінін прынялі рашэнне ісці на таран аўтакалоны нямецкай тэхнікі і жывой сілы фашыстаў. Сёння ў школьным музеі знаходзіцца самы каштоўны экспанат — навігацыйная лінейка Мікалая Францавіча Гастэлы, якую захаваў і перадаў радашковіцкім вучням камісар трэцяй эскадрыльі Мікалай Іванавіч Андрэеў. Еще хочу рассказать про единственного в мире летчика, который совершил 4 воздушных тарана и при этом выжил, Борис Иванович Ковзун. За годы войны Борис Иванович Ковзун совершил 360 боевых вылетов, лично сбил 28 фашистских самолетов, 4 из них таранил, а 12 сбил в групповых боях. Борису Ивановичу Ковзуну было присвоено звание Героем Советского Союза. После войны он жил в Минске, а в 1984 году посетил нашу школу и встретился с учащимися, подарил нам книгу «Четыре тарана в небе» с его автографом. Также книги, написанные сыном Николаем Гастелло, Виктором Гастелло с сестрой Ниной, также с их автографами. Школьны музей у Радашковічах захоўвае імя лётчыка, камандзіра экіпажа, які таксама, як і Мікалай Гастэла, здзейсніў вогненны паветраны таран. Гэта капітан Аляксандр Спірыдонавіч Маслаў. У той жа дзень, што і самалёт Гастэла, экіпаж Маслава выляцеў 26 жніўня 41 года. Лётчыкі атрымалі заданне бамбардзіраваць нямецкую калону танкаў на дарозе Маладзечна-Радашковічы. Падчас бамбёжкі самалёт Маслава быў падбіты. З прабітым бензабакам экіпаж прыняў рашэнне накіраваць ахоплены полымем бамбардзіроўшчык на фашыстаў. Разам з Аляксандрам Маславым загінулі ўсе члены экіпажа. В ходе поисковой работы установлены имена более 969 летчиков огненных и воздушных таранов. И хочу сказать, что среди летчиков воздушных таранов была старший лейтенант-заместитель командира 5-й эскадрильи Екатерина Ивановна Зеленка. 12 сентября 1941 года вступила в бой с семью немецкими истребителями. Огнем пулемета сбил истребитель, но самолет был подбит. Екатерина Ивановна Зеленка погибла за 2 дня до своего 25-летия и была награждена орденом Ленина. А 5 мая 1990 года ей было присвоено звание Героем Советского Союза посмертно. Вучні школы нумар 2 у Радашковічах захоўваюць памяць яшчэ аб адным лётчыке — Ісааке Зінов'евічы Прысайзане. Старшы лейтенант эскадрыльі Ісаак Прысайзен вылецеў на баявым самалёце 27 жніўня 41 года для бамбардзіроўкі фашысцкай калоны на дарозе Маладзечна-Радашковічы. Агнём нямецкіх зенітак у машыне Прысайзена быў прабіты бензабак, і самалёт загарэўся. Полымя пагасіць не ўдалося. Прысайзен прыняў рашэнне накіраваць свой самалёт па немцам. У шлемафонах лётчыкаў эскадрыльі прагучаў яго загад: «Прыгайце», але экіпаж адмовіўся выканаць загад камандзіра. Самалёт з бомбамі і палівам урэзаўся ў фашысцкія танкі, аўтамабілі з пяхотай, цыстэрны з гаручым. Выбух быў такі, што рух фашыстаў на гэтым участку дарогі перарваўся на 3 дні. За год до Первой мировой войны был построен первый в истории человечества стратегический бомбардировщик. Это был четырехмоторный самолет, созданный по проекту Игоря Сикорского. Получил название «Илья Муромец». Аэроплан установил рекорд грузоподъемности – более тонны. Впрочем, когда в 1913-м никто еще не подозревал, что Илья Муромец станет стратегическим бомбардировщиком. Первоначально задумка была использовать его как пассажирский самолет, но война внесла свои коррективы в эти планы. На первое боевое задание муромцы отправились уже в феврале 1915 года. Всего за годы Первой мировой войны было построено 78 самолетов «Илья Муромец». На них было совершено более 400 боевых вылетов. Российский ас, военный летчик Петр Нестеров, первым в истории применил воздушный таран. На этой фотографии вы можете видеть таран Петра Нестерова. У экспазіцыі школьнага музея налічваецца больш за 1500 экспанатаў. Фатаграфіі, асабістыя рэчы аднапалчан гастэлаўцаў, выразкі з франтавых газет, лісты, каскі, вінтоўка, снарады, зямля з брацкіх магіл, кнігі, альбомы, памятныя падарункі ад розных дэлегацый. Фонд музея папаўняўся ў асноўным падчас сустрэч з ветэранамі вайны, іх роднымі і сябрамі. Напрыклад, у 76 годзе школу-інтэрнат нумар 2 ў Радашковічах наведала жонка нямецкага салдата Фрыца Шменкеля Эрна. Яна падарыла дзецям ляльку і гравюру свайго мужа. Фрыц Шменкель у 42 годзе перайшоў да савецкіх партызан і ваяваў супраць фашыстаў. Увогуле, у 70-е і 80-е гады ў жыцці музея адбылося шмат значных падзей. 25 мая 73 -го года радашковіцкай школе-інтэрнату было прысвоена імя Мікалая Гастэла. А 5 сакавіка 2002 года ў А 9 мая 75 года у школьным двары быў усталяваны помнік экіпажу Гастэла. У 87 годзе музею было прысвоена званне «Выдатны школьны музей», а праз 4 гады ён стаў народным. Пра гэтыя добрыя савецкія часы і цёплыя сустрэчы успамінае старшыня радашковіцкай ветэранскай арганізацыі Вячаслаў Васильевич Рабушка. 9 мая здесь был праздник, ну, как в народе, как на Пасху, понимаете, если что такое. Здесь было ветеранов в Радошковичах человек под 80. С баянами, с аккордеонами, с песнями, шествие до кладбища, туда, вот, где там погибшие воины, это самые, оттуда, ну, а потом уже, как говорится, обед, а шествие большое было. Заходили сюда в музей, ведь ветераны многие здесь, понимаете, были, многие были. И Романов здесь был, понимаете, вот, и Голубев здесь был, и остальные здесь были, вот, заходили. Здесь в свое время был интернат, и дети здесь очень внимательно их слушали. Вячаслаў Васильевич добра ведаў мясцовых ветэранаў вайны, з якімі сустракаўся асабіста, шмат сябраваў. Адзін з іх — камандзір партызанскага атрада Александр Васильевич Романов. Романов Александр Васильевич у Красной Армии с 1938 года. Майор, участник похода об освобождении Западной Украины. У Романова служил подчиненным, когда он стал уже потом командиром партизанского отряда бригады Рокоссовского, вот, то у него служил в подчинении комиссаром Петр Миронович Машеров. Вячаслаў Рабушка страціў свайго бацьку на вайне. Той пайшоў на фронт у 44 і не вярнуўся. Вячаславу Васильевичу было ўсяго 3 гады. Мать одна, как могла, сама не доедала, но старалась, чтобы меня покормить, одеть и обуть. Второе хочу сказать, как бы там она ни старалась, однако ботиночки только разрешала на Пасху примерить и одевать. А лето целое, как снег растает, и до осени босяком. И в лес босяком, и по деревне, и все. Одежды тогда такой не было, и такой роскоши не было, как сейчас. В армию шел в 60-м году. Подвиги я особенных не совершал. Трудился, трудился, трудился офицером. Вот. И за это меня награждали. Я был последний был начальником учебного центра внутренних войск частей Минского гарнизона. Я так любил армию, ну прямо я не знаю, мать ездила молоко где-то какое-то продавать, то другое соберет, и ни костюм, ни что, а шинель купляла мне, переодевала и в этом шили, чтоб я ходил. Армию любил, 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 и вот я по сегодняшний день ее люблю. И вот. И если мы не будем хорошо учиться, если не будем мы служить, ну, добросовестно в армию, то кто защитит нас всех потом, нас? Ну, вот. Только мы сами с оружием в руках можем защитить. Парня встретила славная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? У Беларусі налічваецца 1500 школьных музеяў. Больш за 200 з іх баявой славы. Сёння школьны музей не проста месца, дзе берагуць гістарычную памяць, гэта месца, дзе кожны дзень настаўнікі змагаюцца за душы нашых дзяцей.